Дзень добры, паважаемыя гледачы, паважаемыя слухачы. Не ведаю, як вы будзеце ўжываць гэты контент, але вось ўсё роўно дзень добры. Мяне завуць Максім Палавінка, і я з'яўляюся заснавальнікам юрыдычнага клуба Legal Club Rule of Law for Беларусь. І сёння ў нас сустрэча ў фармаце сустрэча з цікавым чалавекам, і я рады прадставіць вам нашого сённяшняга цікавага чалавека. Гэта вядомая праваабаронца, на жаль, нядаўная палізняволеная, але на жаль, не то, што нядаўна выйшла на волю, а на жаль, што гэтая частка ў жыцці была, але ж мы яшчэ гэта абмяркуем. Наста Лойка, Human Константа. Дзень добры, Наста. Вітанне. Наста, вялікі дзякуй, што пагадзілася паразмаўляць з намі. Я увогуле ведаю, што ты юрыстка па адукацыі і што ў цябе есть магчымасць глядзець на досвед праваабаронцы і досвед юрыста з двух бакоў, з юрыдычнага і праваабарончага баку. Таму вось я сёння вельмі рады цябе бачыць і вельмі рады, што мы можам паразмаўляць на тэмы, якія мяне і нашых гледачоў хвалююць і якія цікавяць. Першае пытанне, а ўвогуле мы все добра ведаем твою такую публічную частку, але ж мне падаецца, што варта і з непублічнай часткай пазнаёміцца. І першая частка, вось давай з табой пазнаёмімся. Увогуле, як ты бы назвала, якія тры галоўныя падзеі, якія тры галоўныя дзеяння паваротаў у тваім жыцці зрабілі цябе такой, як ты зараз ёсць? Складанае пытанне. Дзякую, я паспрабую прыгадаць. І гэта першае, што мне прыходзіць у галаву, гэта тая частка маёй асабістай біяграфіі. Я ее прыгадываю, калі меня запытваюць, а чаму я стала праваабаронкай, і у меня есть канкрэтныя варыянты адказу на гэтае пытанне. Калі мне было 18 гадоў, я навучалася ў юрыдычным каледжы БДУ ў Менску, і я перыядычна ўжо валантэрыла, дапамагала розным арганізацыям, ініцыятывам штосьці па юрыдычнай частцы, наколькі магла. І у меня былі знаёмыя, якія прыйшлі і сказалі: слухай, дапамажы, калі ласка, зарэгістраваць нам мясцовае грамадскае аб'яднанне. Вось мы тут такія, хочам зарэгістравацца. І я подумала, што это вельмі цікава для юрыдычнай практыкі, чаму б не паспрабаваць. І мяне прывялі, пазнаёмілі з першай маім жыцці праваабарончай арганізацыі. Гэта быў цэнтр правовой трансфармацыі «Латрэнд». І я пазнаёмілася з прекраснай Ольгай Смалянкай, Ленай Мкачовай, якія мне дапамагалі рыхтаваць вось гэты пакет дакументаў на рэгістрацыю. І калі мы падаліся, нам прыйшоў адказ з адмовай ад рэгістрацыі, і адмова была вельмі дзіўная. Там было некалькі пунктаў, чаму яны не дазваляюць, і там былі пункты серыі штосьці не так з юрадрэсай, недзе там нібыта не так падпісались, нейкі дастаткова фармальны вялікі спіс, але больш за ўсё мне не падаваўся пункт, які гучаў пра тое, што у спісе заснавальнікаў і заснавальніц ёсць людзі, якія прыцягваліся да адміністратыўнай адказнасці. Гэта азначае, што дзейнасць всёй арганізацыі будзе несці деструктыўны характар. Мне, конечно, з юрыдычнай пазіцыі было гэта незразумела, як гэта магчыма. Мяне не такому вучылі в каледжы, і не так карыстацца правам, такой падставы для адмовы рэгістрацыі не было. І мы пайшлі абскарджваць гэта рашэнне. Я схадзіла першы раз у судзе, паўдзельнічала якасці прадстаўніцы ў Мінскі гарадскі суд. Потым мы схадзілі ў Верховны суд, і все суды патрошку гэтыя падставы зносілі, і засталася толькі адна падстава, вось гэта, якая мне больш за ўсё не падабалася. Якраз пра тое, што не падабаецца менавіта склад людзей, якія ствараюць гэту арганізацыю. І я выйшла настолькі расчараваная з будынку Верховного суду. Гэта яшчэ быў не зараз навачэсны гэты будынак, дастаткова стары, который на вуліцы Леніна. І у меня было настолько глубинное расчарование, и мое вялізнае жаданне было пайсці просто забрать документы. Я адвучылася на той момент экзекуцыі ў юрыдычным каледжы, мне оставался 1 год. І я была настолькі расчаравана в правовой сістэме беларускай. Я, конечно, ведала шмат там і пра палітвязню, пра іншыя затрыманні, но вось калі прям я в грамадзянскім працэсе сутыкнулася з гэтым всім паглядзела, я глубінна была гэтым кранута, незадаволена, і я прыйшла ў юрыдычны каледж, але апынулася, што аддзел кадраў не працуе. Это быў жнівень, і за месяц, пакуль я паходзіла да пачатку навучальнага года, я трошкі падсупакоілася, подумала, ладно, я давучуся, але я буду шукаць магчымасці рабіць так, каб мае юрыдычныя веды дапамагалі людзям, а не стваралі вось такі паварот, як я сутыкнулася менавіта канкрэтна з гэтай справай. Таму, напэўна, гэта першы такі паваротны момант.
які быў вельмі важны асабіста ў маёй біяграфіі. Другі момант, ну, зараз цяжка абраць, ёсць некалькі такіх частка паспяховых кейсаў праваабарончых, яны это не той гісторыя поспеха, якая часта бывае не веду з бізнеса, чтобы это выйгралі некую вялізную суму ці штосьці. В нашым выпадку это зусім іншыя гісторыі, калі там прынялі пастанову плену Верховного суда, дзякуючы нам, альбо там змянілі закон о масавых мерапрыемствах. Тут ёсць нейкія такія кропкі. Напэўна, вось гэта змена закона о масавых мерапрыемствах в 2018 годзе, калі не памыляюся, для мяне это было вельмі нечакана, потому что калі мы запускали кампанию по этих зменах, для меня это было такое для фана паспрабаваць падыход 9,5 крокаў, і я не вельмі спадзявалася на вынік, і калі это адбылося, і калі міністр унутраных справаў сам сказаў в каментарах, это не бывала лібералізацыя, у нас тут ёсць дазволеная процедура проведения массовых мерапрыемстваў, как мы с этим всем вытрымаем. Ну, короче, для меня это было просто вельмі важное признание на той момент того, что мы можем на штосьці ўплываць, гледзячы на все проблемы, выклікі з правамі чалавека ў Беларусі. Ну і трэці момант, да, я напэўна магу адзначыць, што гэта мой досвед зняволення, гэта амаль 3,5 гады, калі у меня была магчымасць глыбіна павучаць з розных бакоў і крымінальны працэс, і суды, і пачытаць прысуды, і пазнаёміцца з сітуацыямі з людзьмі, і это, канешне, такі досвед, які бы нікому не раіла, але тое, што са мной адбылося, і тое, чым я хачу працаваць бліжэйшыя гады. Дзякуй. А ось калі зрабіць крок яшчэ раней, а чаму ўвогуле ты вырашыла пайсці на юрыста вучыцца? Ну, это таксама смешная гісторыя, такая звязана з тым, што я вучылася ў звычайнай сярэдняй школе ў Менску, і мне там не вельмі падабалася, і мне хацелася адтуль сысці пасля 9 класаў, мне было ўсё роўна куды, я была гатова ехаць да бухгалтара кузмаладэчна вучыцца куды завод. Я хотела пайсці на самы тэхнічны каледж, але чамусьці маці моя настаяла, каб я пайшла менавіта ў юрыдычны каледж. І потым праз некалькі гадоў яна мне прызналася, што яна бачыла мяне в ролі, напрыклад, супрацоўніцы міліцыі, у которой будет льготны крэдыт на кватэры і ранняя пенсія. Вось прыблізна такі лёс она для мяне ўяўляла. Я думала, што это добры план, але, на жаль, яна яго са мной не узгадніла, тому што ўжо ў 15 гадоў я разумела, што не, гэта не пры мяне. Але так атрымалася, што вот я занялась прыборнічай дзейнасцю, таму я, напэўна, нават удзячна маці за тое, што так атрымалася. А калі-небудзь вось думалі, кім былі б, калі б не праваабарончая альбо юрыдычная дзейнасць? Кім хацелася, можа, стаць у дзяцінстве, альбо якая ўвогуле траекторыя можа быць цікавіць? У меня некоторый час, як шмат хто, я марила, напевно, працювати в медичній сфері. Я по своєму складі така рятувальниця достатково. Мені подається, що це могло би бути близько мені, але у мене не вельми зладилося від хімії, і тому в цьому був певний нюанс. А так, я часом, мені було цікаво, мені мати викладала у Інституті культури тоді яще, я бачила людей з творчих спеціальностей, наприклад, режисером мені вельми подобалося, тому що такі кльові люди, які вміють робити прикольні речі. І це ніяким чином відгукалося, але, ну, знову ж, коли б я пішла, куди хотіла по 9 класах, я думаю, що і програмістка з мене так само достатково добре отрималася. Просто льос склався менавіта так. Добра, дзякуй. А можаш назваць свае любімыя кнігі, фільмы, серыялы, ну, нешта з масавай культуры, не толькі вот такі відавочна аб юрыстах, але можа быць аб нейкіх там праблемах, з якімі працуюць юрысты, аб нейкіх пытаннях там справядлівасці, пакарання і гэтак далей. Так, дякую за питання. Я, на жаль, не смогу назвати ні одного серіалу, я думаю, тому що я мало їх не гляжу. У мене зовсім ця частка візуальна зовсім не проходить през мене. Я не гляжу мало ні фільми, ні серіали. Просто на гэта не хапае часу. Ну, гэта не мой формат падшытку. Я разумею, што я пропускаю вялізны пласт всего важного і цікавого, але просто гэта не моя сфера. Я б так сфармулявала. Наконт фільмаў, зноў жа, я глядзела не так шмат, але паколькі мы доўгі час праводзілі розныя кінапаказы, то давялося шмат што пераглядзець хаця б для гэтых мэтаў. І мне адразу прыгадваюцца 2 фільмы, напэўна, пра якія я скажу. Першы фільм, я не прыгадаю рэжысёра гэтых фільмаў, на жаль, ніяк. Гэта фільм «Human». Гэта дакументальны фільм з 3 вялікіх частках, дзе вельмі прыгожа подсвечиваются лёсы розных людей з розных куткоў света, з іх нейкімі незвычайнымі лёсамі. І гэта все з вельмі прыгожым інтэрв'юкам прыроды. Я вось зараз распавядаю, мне візуальна прыгадваецца. І было вельмі цікава па гэтых фільмах праводзіць дыскусіі. Рабілі это не толькі ў Менску, але, напрыклад, прыязджалі ў Магілёў, там ці яшчэ кудысьці праводзілі. Это такі цікавы быў досвед.
І другі фільм, які я вельмі люблю, я не ведаю, ну, я здагадваюсь, чаму мне падабаецца фільм-мюзікл, который называется «Лак для валасоў». Это ёсць стары амерыканскі фільм, але гэта больш ёсць 2007 падаецца года перазняты, больш новы. І там вельмі добра перасекаецца вось гэта тэма сегрегацыі, расізму ў Злучаных Штатах Амерыкі, тэмы свабоды сходаў і нейкіх такіх падыходаў, і вакол лёса адной канкрэтнай дзяўчыны гэта таксама выглядае вельмі цікава, і вось чамусьці гэты фільм мяне вельмі натхняе і падтрымлівае, часам на яго прыгадываю. Это калі казаць пра фільмы. Калі казаць пра кнігі, то тут таксама так цяжкавата. Это быў нейкі пласт літаратуры, які я чытала да затрымання, і вось не так даўно паколькі я ўсё ж таки вызвалілася, я зараз хачу апрацаваць той аб'ём усёй літаратуры, якую я перачытала ў часы зняволення. Гэта каля 200 кніг. За ПКТ за 6 месяцаў прачытала 53 кнігі, і вось па выніку я стварала нейкі топ свой таго, што я там прачытала. Штосьці стварала топ, што прачытала яшчэ на Валадарцы, дзе была вельмі добрая бібліятэка, і дзе мы маглі сапраўды дазволіць сабе ўсё, што заўгодна. З таго, што сходу скажу, і што мне падаецца вельмі важным і варта чытаць для такого агульнагуманістычнага, можа быць, выхавання умоўна. Я вельмі полюбіла творчасць Сент-Экзюпері. Мне падавалася, што дзе я, дзе ваенны лётчык, але апынулася, што ў некаторых кнігах ён сапраўды вельмі блізкі каштоўнасна, і планета людзей, напэўна, гэта самая адна з самых такіх блізкіх для мяне кніг на сённяшні дзень. Мне вельмі падабаецца некаторыя аповесці Генріха Гесе, там, напрыклад, Сиддхартха, я её перачытвала в ПКТ некалькі разоў, вось яна мне каштоўнасна вельмі блізкая. І зноў дзякуючы толькі зняволенню я смагла прачытаць нейкія вялізныя кніжкі ці нейкіх новых аўтараў і аўтарак. І там, напрыклад, Віктора Юго «Адвержаных» наўрад ці бы я прачытала на волі, просто таму што это вялізныя кнігі, але яны вельмі каштоўнасна блізкія. Там асноўны герой сидзеў шмат гадоў на катарзе, і это таксама цікава параўноўваць. Грамадства французскае тады прымала такіх людзей, параўноўваць з тым, што ёсць сёння, гэта таксама такі важны цікавы досвед. Таму вось такі, можа быць, асноўны топ назову зараз, але з новых аўтараў, які для сябе адкрыла там, я вельмі полюбила Курта Воннегута, і роман «Рецидивист» адзін з моих любимых, і Генріха Бёля вельмі яшчэ полюбила. Гэта вось такіх блізкіх мне аўтараў. А можна одно незапланаванае пытанне? Увогуле, ну, гэта можа быць складанае, канечне, можаш на нёй адказваць, але вось ва ўмовах зняволення якія кнігі, ну, давалі, ну, не ведаю, там апору, а ад якіх, наоборот, было хужэй? Ці немагчыма так вось правесці мяжу там? Ну вось дзіўна для сябе адкрыла, чамусьці вельмі нас падтрымлівалі кнігі, не толькі мяне, але дзяўчын побач, і гэта было вельмі нечакана. Нас падтрымлівалі кнігі Александра Герцена, яго вось серыя «Былыя думы», калі ён апісвае сваё жыццё, яго што вельмі цікавыя часткі біяграфіі, ён таксама зведаў вось гэты такой эвалюцыйны ўздым, і яго была невялічкая ссылка, і потым досвед эміграцыі, і гэта, канешне, блізка да таго, што мы праходзім, пра яго актыўнасць у эміграцыі, пра нейкія складанасці, непаразумення, внутраны канфлікты, у тым ліку ён вельмі добра пра гэта апісвае, і мне падаецца, на жаль, што там вельмі шмат актуальных рэчаў все яшчэ застаецца, і чамусь яго вобраз нас шмат каго прэлі падтрымлівалі. Вот мы свой час таму параіла этой кнігі чытаць Валерыя Касцюгова, і мы потым з захапленнем, правда, чыталі і перачытывалі. Адну з гэтых кніг я прачытала ўжо в КТ, адну там яшчэ ў атрадзе, і вось для мяне это было нечаканае такое моцнае адкрыццё. І яшчэ ў свой час таксама зноў жа дзіўна, я нейкі час, калі яшчэ пачынала займацца калісьці тэмай палізняволеных, ці працавала грамадскай прыёмнай прыгожасць цэнтры «Весна», зразумела, што это складаныя тэмы, але как бы я там перачытала там і Солженіцына, і там Шолахова, яшчэ кагосьці там. Шаламова, да, ну всю вот эту літературу, не самую, может быть, близкую и приемную, и в некий момент зразумела, что у меня просто, особливо пасля Бехновича «Купцеров быту», я зразумела, что просто все, у меня перебор, я больше не могу читать такую литературу, и я зареклась ее больше не читать. Але цікаве, што дзяўчыны той же была часам в калоні пачытвалі, но я наадварот збегала такую літаратуру. Але цікава мне при этом было пачытаць вельмі кнігу «В глубине сибирских руд» пра дзекабрыстаў. Я, конечно, трошки ведала гісторыю дзекабрыстаў, але не так глыбінна. І там для мяне, ведаеце, што ўражала пра тое, што шмат гадоў прайшло, і вот у людзей былі ссылкі вялізныя 20-25 гадоў, і яны, канешне, калі ехалі туды, яны былі упэўнены, што яны не будуць там весь тэрмін, але, на жаль, большасць з іх адбылі гэты тэрмін цалкам, і гэта
такі для мяне цікавы быў званочак прыняцця, што вот там былі такія падзеі і умоўна нашы там тэрміны по 5 по 7 по 10 гадоў на фоне іх могуць выглядаць там нават не такімі страшнымі ў нейкім сэнсе і нейкія хаця ёсць наступствы падобныя, да? Нават па сасылкі большасці з іх забаранялі вяртацца в іх гарады, адкуль яны былі родам да іх родных, і былі высветныя абмежаванні па пражыванню, і гэта падобна, да, на нашу сітуацыю, што мы зараз вымушаны эміграцыі таксама не можам па сутнасці павернуцца, і гэта вот ёсць такія падобныя рэчы, але чамусьці ўсё роўна вот этот лёс і гісторыя вельмі грэлі, таму што там шмат пра салідарнасць унутраную, знешнюю, як насуперак всему, там і родныя да іх прыязджалі, гэтыя жонкі прыязджалі, там і дзяцей на заводзілі, і все вот это агродзікі вырошчвалі. В прынцыпе, нейкіх дробных рэчах, мне падаецца, мы знаходзілі шмат падтрымкі. Дзякуй за такі змястоўны адказ. Ніколі не думаў, што вось менавіта Герцен. Цікава, вельмі цікава. А я пераходжу да другой часткі нашай сустрэчы, у якой мне б хацелася з табой абмеркаваць, паразмаўляць аб праве, аб юрыстах, аб тым, во што верыш, во што не верыш. І першае маё пытанне з гэтага блока наступнае. Скажы, калі ласка, вось для цябе юрыст гэта ўвогуле такая праактыўная прафесія, якая стварае сэнсы і вядзе за сабой, прафесія данка, альбо гэта прафесія такая рэактыўная, якая, пракляцце якой гэта абслугоўванне чужых інтарэсаў, чужых ідэй, калі там, скажем так, у ультыматыўнай форме дарослыя палітыкі нешта парашалі і далі юрыстам аформіць, і юрысты далей некую там тэорыю ствараюць, каб вось гэта ўсё выглядала з пункту гледжання права там добра і не супярэчыла. Як ты лічыш? Мне падаецца, што я трошкі дам не па такой класіфікацыі, якую ты прапаноўваеш, можа быць, трошкі па-іншай, але это блізка для мяне права. Я пісала адзін з нарысаў, дарэчы, в ПКТ, і вот ён трэба, можа быць, аддавіць, пісала там права як, і што права можна выглядаць з вельмі розных бакоў, да? Права можа быць як правіла, там права як норма, права як мадэль камунікацыі, права як каштоўнасць, права як бяспека. Можна з розных вельмі бакоў крутить права, но в целом для меня право — это все-таки инструмент, да, это что-то, что цивилизации некий момент придумали для того, как там, может быть, спочатку просто регулировать что-то, да, потом, может быть, как кого-то оборонять. И в некий там момент, скажем, правый человек обороняет там от особного человека от самовольства моцной машины державной, да, то пока это инструменты, які можна використовувати вельми по-розному, і менавіта тому юридичная специальность для меня — это про каштоўнасную специальность, потому что мы каштоўнасна абіраем, а як мы этот механізм выкарыстоўваем, а як мы яго нясем, і да чаго выкарыстанне этого механізму прыводзіць. Там мы падыходзім фармальна нарматывісткі просто таму, што так напісана, ці мы задумаем, а чаму, навошта і як зрабіць так, каб не адбывалася несправядлівасці праз права. Это розныя пытанні. І вось это тое, чаго мне не хапае часта в юридычнай адукацыі, што мне не падабаецца вот в беларускай сістэме юридычнай адукацыі, праз тое, што тебе вучаць нейкім каштоўнасным рэчам першы, другі курс, напрыклад, да, там калі ёсць філасофія права, агульная тэорыя права, табе паказваюць там розныя падыходы, але вот нават ўжо на прыкладзе агульнай тэорыі права бачна, куды тебе потым прыведуць насамрэч. Тебе спойлер ўжо паказваюць, а спойлер выглядае так. Это памятаеш блокі, калі ця вучаць школам права, да? Ён жа супер цікавы. Там я абажала непапулярную псіхалагічную школу права. Напрыклад, я прыпісала... А я сацыялагічную люблю. Да, сацыялагічную, да, там культуралагічную. І мне, правда, вельмі цікавых шмат рэчаў. І это, вот, мне было глыбінна паглядзець, што з розных бакоў, в розныя перыяды, в розных частках свету, по рознаму праву ўспрымалася. Конечно, там больш пра такую заходнюю мадэль падыходу да права, але тым не менш. І это сапраўды было вельмі цікава і пашырала ўяўленне, што да, вот это права, праўда, інструмент, які вот можна і прычыны, і ўплыў, і можа па-рознаму ўспрымацца. А потым под конец там вот это вот всех разборов школ, что робить? Нам дают термин, а что такое право? И в этом термине одни объединовывают нормативистский подход, таким с легким социологичным, да, что там есть администрирование, что тут для социальной группы, но в целом это, да, для того, как фиксовать волю державы, обовязковое выконание, там, нормы, т.д. И вот это напишите. И я глядела на это значение, думала, ну вы серьезно? Ну это как бы... И спойлер как раз был в том, что нас мучить базово, что право может быть разное, но потом с нас всех спробують робити нормативісток, да, которые будуть брати закон, ісці його виконувати і не давати йому оценки. Тобто основне, чого мені не хапало в нашій юридичній адукації, що я не ведала до навчання магістратури в Європейському гуманітарному університеті, про те, що
Права можна вельмі крытычна з розных бакоў ацэньваць, да? І нас не вучаць, как на яго ўплываць, как его ствараць, как его мяняць, как і рабіць такая практыка мянялася, а в чым можа быць праблема. І Што яно бывае рознае. Так, что бывает розное, и что я больше так нібыта права это самамэта. І так трэба рабіць, тому что так написано. А что написанное можно поменять, и что не завжды написано про справедливость и слушность, к этому ну, у нас, на жаль, уже не вельмі вучыць, хотя как бы мы же пишем нібыта курсовые працы, там дипломные працы, и там нават нібыта штосьці мусім прапаноўваць, але это вось такое практыкаванне раз на год, якого відавочна недастаткова, і да якога яшчэ крытычна паставіцца камісія, калі будзе тебе слухаць. Да, это про тое, што сапраўды ну, это супер важно в этой спецыяльнасці юрыдычнай адчуваць гэту адказнасць, да, за наступствы тваіх дзеянняў, калі ты карыстаеш правам. Калі мы пачынаем кіраваць машынай, мы несем адказнасць за тое, каб нікому не нанесці шкоду, там, не здарыць ДТП, нікога нічога такого. І тут абсолютно тое ж самае. І в этом сэнсе мне падабаецца часам падыход, які есть у Злучаных Штатах Амерыкі, дзе ты не можаш пайсці пасля школы вучыцца на юрыдычную спецыяльнасць. У тебя там абавязкова павінна быць базавая іншая адукацыя вышэйшая спачатку, і толькі потым ты можаш пайсці вучыцца на юрыста-юрыстку. І для мяне вось гэты можна больш асэнсаваны парог праходу да этой спецыяльнасці паказвае вось падсвечвае нейкую больш сур'ёзную, адказную, рэфлексійную стаўленне, да, не то, што я 15 гадоў пашла вучыцца на юрыста, да, как бы есть в этом великая розніца, і я думаю, што это ну, вельмі сур'ёзна можа ўплываць на нашу свядомасць і ўспрыняцце гэтай спецыяльнасці. Дзякуй. Я яшчэ дадам ад сябе, што яшчэ там скажем старыя ФБ сувязі са старых часоў мне прыцягваюць часу ёсць адзін такі расійскі адвакат, даследчык, і ён шмат кніжак ўжо апублікаваў па тэме прававы рэалізм. Вось яны гэта называюць школа прававого рэалізма. І гэта мне вось ну, не ведаю, я не чытаў ні адной, не буду крытыкаваць, але нешта вось у прававым рэалізме, нешта і ў сукупнасці з тым, што адбываецца і як адбываецца, нешта в гэтым такое ну, пужае, што пужае. Мне падаецца, што это яшчэ праблема смешання права з іншымі сферамі, калі права это аўтаномная сістэма з сваімі працэдурамі, і тады мы кажам пра нейкую правовую дзяржаву, калі все падпарадкоўваюцца на права. А калі права мешаецца з палітычнай волей асобна взятых людзей, то это становится просто формальным инструментарием для чагосьці, для чьейсьці болі. Да? И это ўжо ненормально, и это ўжо с этим есть нюансы, есть проблемы. И нас в этом выпадку часто, как не дзіўна, на сённяшні дзень ратуе толькі міжнароднае права. Чаму я как бы, мне падабаецца якраз правах чалавека вось гэты элемент міжнароднага права, это тое, што дае нам трошки надзею так, каб не скаціцца зусім нарматывізм. І вот сёння якраз мы пра гэта прыгадывалі жывы прыклад пра, ну, я просто разумею, для меня правы рэалізм это про то, что у державы есть потреба, поэтому мы идем отповедно этой потребе свою массив законодательства робим, практику реализуем. Ну, напевно, это я так зараз фантазую, что может ховаться за термином правовий реализм. А при этом для меня вельмі цікавая тенденция, паколькі я займалася шмат гадоў тэмай антыэкстрэміскага законодательства Беларусі, теории практикой, и там есть такая прекрасная вещь, что с 2020 года у них з'явилась риторика про то, что забирать у всех громадянство, вот нехай калі зацікаюць антыэкстрэміскае некое злачынство, будем забирать у их громадянство, и они штогод про это публічна кажуць и не могуць зрабіць нічога. Потому что формально все просто нормы міжнароднага права, які документ там усёгульная декларацыя прав чалавека, пакт о грамадзянскіх палітычных правах, что не возьмешь, там просто их заборона позбавлять людей своего громадянства, якое вы даете людям там, по факте народження, наприклад. Да? При этом есть нормы, что можно забрать громадянство набытое потом по процедуре натурализации, але гэта их мара и позбавлять нас еще громадянства, как бы она нереализуемая якраз праз тое, што ёсць вот нейкі масіў міжнародных правак і ім забараняе это зрабіць. Для мяне это дзіўна, да, вы папракаеце права штодзень, но тут чамусьці вы не можете это до конца довесці. І гэта для мяне такое здзіўленне про тое, што наколькі бы не падавала, што все кепскае і там правы дэфолт нічога не працуе, все ж таки есть нейкія межы, дзе іх палітычная воля туды не можа далезці і не можа это дарабіць. І я так слёгку злорадна гляжу на это рэчы. Хочацца, каб іх было побольше, каб права працавала большым честь і воля. Дзякуй. А зараз такое вось такое крыху не знаю, стромнае пытанне, я не ведаю, як гэта сказаць. А ўвогуле, ці верыш ты у тое, што юрыдычная супольнасць можа быць, ну, з'яўляецца, павінна з'яўляцца, можа з'яўляцца не такой вось абаронцай ціре трымальнікам ось гэтых прынцыпаў, увогуле вяршэнства права ў краіне, увогуле вось тым
механізмам, тым арганізмам, які просто павінен там стаць на дыбы, калі чуе часам недазаконаў, што нехта, ну, чалавек, які пачынае там жыць па гэтым прынцыпам, становіцца там нерукапажаты, і ўвогуле гэта, ну, не, ну, наколькі вось юрыдычная гэта супольнасць можа стаць самастойным суб'ектам і павінна быць гэтым самастойным суб'ектам у абароне вось гэтых прынцыпаў. Слухай, ну, у меня есть два трошки супрацьлеглыя адказы на гэтае пытанне. Два тэзісы, да, паспрабую тады адразу агучыць. Першы тэзіс, ну, мне не вельмі часам падабаецца такі каставы падыход, што вот мы тут з юрыдычнай сферы, мы нейкія асаблівыя, мы тут штосьці там уплываем, вырашаем. А я, наадварот, заўжды імкнулася да таго, каб юрыдычная сфера была вельмі дасяжная і пра ўсіх, там пра кожную і кожную, каб мовна чалавек нават з сярэдняй адукацыі мог ці магла адчыніць любой закон, адкрыць, паглядзець і зразумець, што там напісана, да? Каб там напісаны былі нармальнай мовай, все было зразумела, і ну, калі па патрэбе пашлі штосьці пачыталі, самі пайшлі нейкія працэдуры зрабілі. Да? Это то, чего, на жаль, у нас зараз няма. Ну, есть чат GPT, пробачь, есть чат GPT. Это новая уже реальность, как бы, тоже это привилей не всем досяжный. Максимум сегодня до конца варто про это памятать. И есть еще іншая история про, як мы жартуем, про адукацыю турэмную, да, калі людзі жыве далёка ад юрыдычнай спецыяльнасці, тут з імі штосьці здарылася, яны патрапляюць в СІЗА, і тут у іх пачынаюцца вось гэта цікавая юрыспрудэнцыя. Яны пачынаюць чытаць все кодексы, пісаць всякие скаргі, звароты, а раней яны маглі ўвогуле пра гэта нават не думаць і не мець магчымасці з гэтым узаемадзейнічаць, а гэта вымушана там сабе напісалі, пашлі іншым напісалі там з такім ключы. І гэта цікава пра то, как вымушана, да, людзі выходзяць в гэту сферу, каб бараніць сябе і дапамагаць іншым людзям, і гэта дастаткова цікава гэта назіраць. І моя мара в ідэале, каб мы не былі суперізаляванай кастай, базовая юрыдычная адукацыя умоўна, да, там правовая культура ёсць ва ўсіх, все приблизно уявляюць, пра што гэта, это напісана зразумелай мовай, і калі трэба, мы можам любымі правымі працэдурамі, любая могуць скарыстацца. Это такая моя глобальная мара, калі казаць пра грамадства. Наста, прабач, але ж ну, мне не хацелось, каб меня зразумелі, што я за гэту каставасць. Я не за каставасць. Маё пытанне было... Я так перейду до гэтага, да? Так. То, што я казала, што калі мы уже профільна вучымся юрыдычную спецыяльнасць, і мы нібыта несем за адказнасць больш глыбінна разумець вось гэты нюансы, механізмы, як працуе, тое, што можа чалавек з вуліцы нават з добрым узроўнем правовой культуры можа глыбінна не разумець, да, тут на нас ёсць адказнасць дадатковая, да, як да людзей, якія глыбінна знайшлі час менавіта прысвяціць там нейкі кавалак жыцця менавіта гэтаму, і гэта як вот як казала з кіравання аўтамабіля, да, што у нас ёсць адказнасць рабіць гэта максімальна бяспечна, і тут тое ж самае, да, мы тады па ідэі не павінны праходзіць там міма нейкіх рэчаў, а ўплываць на іх і рэагаваць на іх праактыўна. І калі мы возьмем гісторыю людзей, які мяняюць свет, там вельмі шмат людзей звязаных з юрыдычнай спецыяльнасці. Там возьмем Ганді, там ці Мартин Лютер Кінга, да, это людзі, які как бы нейкае дачыненне да юрыдычнай спецыяльнасці так ці інакш мелі. Там в беларускай гісторыі той же Богушевіч, які сёння была пад домом. Лінкольн, Путін і Медведев. Ну, как бы, да, есть добрые кепские прыклады, можна глибоко глядзець, але ну, это уже наша адказнасць, глядзім, але это сапраўды людзі, якія могуць больш глыбінна разумець і уплываць на нейкую рэальнасць і збіраць вакол сябе людзей у тым ліку, і не праз тое, што яны валодаюць нейкай асаблівай магіяй юрыдычнай, а праз тое, што яны, можа быць, больш адказна ставяцца да тое, што яны бачаць, і больш лепш бачыць, як на это адрэагаваць і штосьці зрабіць. І в гэтым сэнсе індывідуальна, калі мы маем юрыдычную спецыяльнасць, альбо на ўзроўні супольнасці юрыдычных, это было бы фантастычна, да, і в этом сэнсе мы бачым там аб'яднанне нефармальных беларускіх адвакатак нават пасля падзеі 2020 года. Это сапраўды вельмі моцны інструмент, які вельмі ўплываў на інфраструктуру, і вось гэта там смешныя гісторыі, калі всякие міжнародныя адвакацкія супольнасці на вялікія канферэнцыі запрашаюць не афіцыйнае беларускае прадстаўніцтва адвакатуры, а как раз наша незалежнае выгнанне, просто таму што разумеюць, хто з іх сапраўды, што ў нас там абараняе права і правыя працэдуры. І в этом сэнсе, да, любые супольнасці моцна, юрыспрудэнцыя часта это вельмі індывідуалістычная сфера, да, дзе людзі там самі сабе нейкія эксперты-эксперткі, і там асабліва адвакацкая супольнасць. І але навучыцца нам разам взаимодзейнічаць і разам штосьці рабіць, это тое, што супер будзе ўзмацняць і сапраўды будзе мяняць свет да лепшага. І я в этом сэнсе вельмі была захапленне, калі людзі вот вучацца на юрыдычных спецыяльнасцях, часта якія расчароўваліся падчас вучобы, але ты не менш знаходзілі в сабе сілы, напрыклад, прыходзіць валантэрыць да нас у праваабарончай арганізацыі і там штосьці пісаць і пракачваць свае юрыдычныя навыкі, і гэта, мне падаецца, давала вельмі добры, ну, ўплыў на ўсіх, і на нас нам это дапамагала, і ім самім давала вось нейкі новы
бачанне перспектывы сферы прымянення. І мне падаецца, што клёва, калі бы это пачыналася прямо на стадыі навучання, да? Калі у нас ёсць Мгм. клінікі часта пры універсітэтах юрыдычных, але туды ходзяць все роўно адзінкі, калі б это было штосьці больш сістэмнае, з больш практыкай арыентаванай, больш магчымасці ўсплываць на грамадскія працэсы, а вот людзі з лічнай спецыяльнасці входзілі бы больш устойлівымі, з большай колькасцю навыкаў і сапраўды маглі бы значна эфектыўней ўплываць на всю сацыяльную інфраструктуру. Ну, але ты верыш у то, што можа калісьці будзе такі стан юрыдычнай прафесіі, юрыдычнай супольнасці, што не знойдзецца базы для выканання часамі для законаў, альбо гэта з міру ружовых поні, сусвету ружовых поні. Падаецца, это ад нас залежыць ад таго, як вучым, у тым ліку людзей юрыдычных спецыяльнасцей, да, як это фармулюецца. Ну, мне праўда падаецца, што ад працэсу навучання вельмі шмат залежыць, да? Калі там шмат транслюецца вот этого каштоўнасці, казаць, што хто бы вам не казаў, там, калі ласка, там, я калі зноў жа давучыўся ў лічным каледжы, у нас запрашалі, прыходзілі працаваць, ну, з юрыдычнымі спецыяльнасцямі вельмі шмат, сярэдняй спецыяльнасцю яшчэ больш, как бы, і не так шмат варыянтаў працы. І, напрыклад, прыйшлі супрацоўнікі міліцыі, запрашалі менавіта хлопчыкаў. Вот хлопчыкаў, хто адвучыўся, да іх пайсці працаваць. І у нас 7 чалавек пайшлі здаваць этот тэст, который робіцца ўнутранай міліцыі, і все як адзін завалілі. Я была гэта вельмі успешная. І я разумею, што этот тэст, он больш пра тое, наколькі людзі гатовыя беспрекасловна выконваць загады. А не праз тое, што наколькі яны там гатовы нармальна сервісна камунікаваць з людзьмі, да? Это как бы две розныя задачы. І, на жаль, как бы крытэрыі падбору раз такі. Вось, а калі этот тэст у міліцыі будзе арыентаваны на іншую, так же, як і юрыдычная спецыяльнасць любую нам будзе трансляваць іншыя каштоўнасці, я думаю, што тады сапраўды все будзе працаваць трошкі інакш. Так што, ў першую чаргу любы чалавек будзе, атрымліваючы загад, у сваёй галаве суадносіць, да, это пра права ці не, пра справядлівасць ці не, а потым толькі ісці яго выконваць. Ну, мои наступныя пытанні, яны пра адукацыю. Вось, увогуле, што ты можаш параіць тым людзям, тым маладым, тым падлеткам, больш сталым людзям, якія зараз навучаюцца на юрыдычных спецыяльнасцях? Што ты можаш ім параіць? Я магу параіць толькі адно, глядзець на ўсё шырэй, не шукаць адказаў толькі в падручніках, толькі на лекцыях, а знаходзіць жывыя кейсы, жывыя гісторыі і спрабаваць дапамагаць рэальным людзям. Мне падаецца, што это самы лепшы досвед, які дапаможа пабачыць права як інструмент, які робіць штосьці лепш. Да? І гэта самае важнае. Не быць проста тэарэтыкамі, да, Ну, як тэарэтыкамі? Тут таксама тое, аб чым мы кажам час ад часу і называюць, гэта вашы тэорыі. Практыка гэта вось знайсці ў законе забарону альбо дазвол, напісаць ліст да Мінгандля і прадаць кліентам. Вось на юрыдычная практыка сучаснай Беларусі. Гэта ўжо моя боль, мои пакуты. Вось. А наступнае мне пытанне такое, увогуле, як ты лічыш, вось, як ты можаш адказаць на пытанне, а з чаго вы, вось я зараз нават пройду мяжу, з чаго вы вырашылі, што правы чалавека, вяршэнства права гэта нейкі стандарт. Мільёны, мільярды людзей жывуць і нараджаюць, і эканоміка расце, і жывуць нашмат лепш, чым 20, 30, 40 год таму, і без гэтых інструментаў. Чаму мы вырашылі, што мы можам дыктаваць сусвету, як яму жыць? Это, я люблю розныя там на семінарах, всі інтэрактыўных всякіх гульняў задаваць пытанні серыі, а калі з'явіліся правы чалавека, да? Тому што все такі адразу думаюць, правы чалавека, мы ж па факту нараджэння, значыць, яны там былі заўжды, мы ж заўжды нараджаліся, і вось калі людзям распавядаюць, што не, правы чалавека з'явіліся в канкрэтны гістарычны перыяд, і там да гэтага моманту вы не маглі пайсці і выкарыстаць ніводны правы інструмент просто па факту свайго нараджэння, чалавечай годнасці, там свабоды, справядлівасці і роўнасці, то людзі, конечно, моцна здзіўляюцца, да, што, оказывается, это все штучны інструмент, які стварылі в нейкі момант. І тут, мне падаецца, такая же гісторыя пра тое, што мы, зноў жа, гэта тэзіс, што права інструмент, які можна выкарыстоўваць як заўгодна. Да? Калі мы кажам пра вершынства права, это значыць, што в этот інструмент мы закладваем каштоўнасныя рэчы, да, якія накіраваны на тое, каб
да, былі працэдуры агульныя для ўсіх, універсальныя, да, каб яно не пераставала працаваць просто потому, што хтосьці захацеў там, да, ці нейкіх вось такіх выпадках, то это ўжо задае пэўную якасць гэтага права, гэта там правых нормаў і нашых памкненняў. І для гэтага трэба разумець, а для чаго права, ці сапраўды для того, каб, да, рабіць свет лепшы і абараняць слабых ад моцных там, і вось гэта все это, ну, как бы залежыць ад того, як мы на это глядзім. І мне падаецца, што мне падабаецца мадэль вершынства права менавіта в тым, што мы кажам, да, галоўнае зразумелыя для ўсіх працэдуры, які выключаюць самавольства і некае выключэнне меншасцяў, напрыклад, ці асобных людзей з гэтых працэсаў. І мне вот как раз інклюзіўнасць права, она в гэтым моцна уплетаецца, да, в ідэю вершынства права, але я разумею, што нам, ну, как бы, на жаль, спрэчкі пра права і пра правы чалавека, яны пераходзяць часта в ідэалагічную спрэчку, да, што вы нам навязваеце свае ліберальныя каштоўнасці серві, да, і людзі часта не адчуваюць... Левакі зусім абнаглелі. Вось, перавяду. Ну, такого, да, ці, да, што, ну, на прыкладу, але пры гэтым людзі не разумеюць, колькі прывілеяў у іх штодзённым жыцці яны атрымліваюць за кошт наяўнасці і права як механізмаў, і, напрыклад, тых же правоў чалавека. І калі там, мы знаходзімся шмат за мяжой, і той факт, што мы можам знаходзіцца ў бяспечнай прасторы, у нас ёсць магчымасць легалізавацца, там, нас не высылаюць в краіну паходжання, дзе нам можа штосьці пагражаць, это ўжо вялізнае дасягненне, да. Конвенция о статусе беженцев и беженок, она з'явилась в 1951 году, а до этого писалась на больш, правда, людей з Європи, які з'їжджали падчас і пасля Другой Сусветнай, але па выніку зараз Європа больш за все пакутавая пытаецца ад этого документа правового. Да, але асноўная ідэя менавіта в тым, што мы хочам паляпшаць сітуацыю, ну, социальной справедливости. Да, можем говорить на право, якое нібыта вот імкнецца да нейкай сацыяльнай справедливости, і тады мы кажам, да, вот гэта такі інструмент, праз які мы ідзем. Калі мы адразу кажам, што не права гэта інструмент для чысці інтарэсаў, для нейкіх палітычных пазіцый, яшчэ чагосьці, то все, мы сыходзім ад каштоўнасных базавых ідэй права, і ну, для мяне няма сэнсу пра гэта спрачацца. Так, как толькі людзі пераводзяць мову права, мову паліталагічных спрэчак, мне становіцца ўжо нецікава, да? Я кажу, што прыбачце, мы розных поглядаў і по-рознаму хочам этот інструмент выкарыстоўваць. Добра, добра. А ці можаш ты зараз можаш пераканаць людзей, пераканаць выпускнікоў беларускіх вузаў? У меня будет два звязаных пытання, каб адразу было зразумела. Першае пытанне гэта пераканаць не ісці ў праваабарону, а другое пытанне пераканаць ісці ў праваабарону. Ну, калісьці мае калегі-калежанкі з адной міжнароднай праваабарончай арганізацыі рабілі такі буклет, чаму не варта займацца правамі чалавека, і там прям такое па пунктах, чаму не варта. І я ўвесь час яго адразу прыгадываю, і як ва ўсім мы можам знайсці плюсы і мінусы. Более того, я ўпэўненая, што как юрыдычная спецыяльнасць в цэлым, так і праваабарончая дзейнасць это не для ўсіх. Тут сапраўды трэба мець пэўны умоўна псіхалагічны каштоўнасны прафайл для того, каб пачаць з гэтымі тэмамі працаваць, і гэта сапраўды важна. Чаму варта? Мы все-таки хочам паговорыць пра юрыдычнай спецыяльнасці, пра праваабарончую. Давай это трошки розныя сферы. Глядзі, выпускніка юрыдычнай спецыяльнасці ісці ці не ісці ў праваабарончую дзейнасць? Ну, в праваабарончую дзейнасць не ісці, мне, конечно, прасціцца з інага боку пачаць, тому што гэта на сённяшні дзень, это правда небяспечна, да, абараняючы любыя там уразлівыя групы ці знаходзішся абараняючы правы хоць кагосьці, можна схлапатаць шмат непрыемнасцей, мы гэта добра ведаем у выглядзе статусаў, затрымання, там чаго заўгодна. І калі бяспека важней, то, конечно, вось это не тот самы шлях. Потым, напэўна, не вельмі добра ісці, калі людзі не могуць падзяляць прынцып універсальнасці правоў чалавека, гэта вельмі складана. Ну, то бок, правда, нават калі я пачала займацца праваабарончай дзейнасцю, мне было часам складана пераступіць праз некаторыя асобныя групы і зрабіць так, каб я в сваёй галаве не дзеліла тых на гэтых. І я часта чула нават выказванне там нейкіх больш старэйшых праваабаронцаў пра тое, што да, там свабода сходу для ўсіх, но это ваши гей-прайды, они не павінны быць, да? І разумела, калі чалавека ёсць такая пазіцыя, чалавек не гатовы ёй прапрацаваць і паглядзець шырэй, то ну, как бы трэба даць себе значыць час, да, пакуль гэты час не вельмі... Наста, прабач, а можна я адразу пытанне задам? А гэты навык, ён з нараджэння, альбо ці гэта приобретаем, не ведаю, як сказаць. Не, это сапраўды, это навык, які набываецца, тому што шмат што
Ну, есть одна з гіпотэзы, што у нас есть внутраны там фашыст-фашыстик, который кагосьці па нейкай прыкмеце людзей не любіць. Мгм. Но пытанне, што мы робім з гэтым фашыстам-фашыстикам, это сапраўды навык працаваць. Калі нам з дзяцінства навязваюць, што не ведаю, все ромы крадуць, і мы просто адразу, калі бачым такіх людзей, хаваем, не ведаю, гаманец падалі, да, это просто рэфлекс, который нам часто навязаны. І трэба больш асэнсаваная дарослая пазіцыя разумець, што гэта стэеатып, што не все яны такія, што яны вельмі розныя, ёсць вельмі паспяховыя, не гледзячы на все сацыяльныя перашкоды, і не трэба думаць, што вот все будуць за цябе рабіць, да? І так зусім это уже свая больш асэнсаваная пазіцыя, может быть, свая практыка, а потым калі ж такім людзям пачнеш дапамагаць штосьці рабіць, ты зусім інакш уже да іх пачынаеш ставіцца, да? І часто, может быть, калі хтосьці выклікае пытанне незразумелыя пачуцці, трэба, может быть, сапраўды больш падаследаваць, асабіста пазнаёміцца, паглядзець, але это не гарантуе негатыўнага асабістага досведу. Наадварот, у чалавека может быть, так зараз назіраю там в Польшы, то есть люди сутыкнуліся з Украінай адзін раз, і быў непрыемны досвед, і пачынаюць все там людзей з Украіны не любіць, там, да прыкладу, да. І зразумела, што так таксама не павінна быць, нельга па адным чалавеку нейкія меркаванні адразу фармаваць. Але в цэлым я думаю, што тут галоўнае вось гэта памкненне, да, жаданне, што я хачу, да, сапраўды вот, імкнуцца да прынцыпу універсальнасці, да, я хачу быць такім больш прафесійнай у сферы праваабароны, і мне важна вось гэта каштоўнасць роўнасці, да, это тое, што патрабуе навучання, пракачкі, нейкай практыкі, эмпаты, да, это все тое, што можна набыць, просто было б жаданне чалавека. Так, ну я вертаю пытанне, ось пераканаць не ісці ці ісці, не ісці. Да. Так вот, не ісці, тому што небяспечна, тому што цяжка патрабаванняў, это не дае матэрыяльных выгодаў вялікіх, да, тому што НКОшная дзейнасць, в прынцыпе, не Прабач, я тут бачу такія спрэчкі наконт мільёнаў, якія хаваюць ад может быть, хаваюсь, я нікога не мільёнаў багатого праваабаронцы ранку. Прабачце, калі вы мне іх пазнаёміць, я буду вам вельмі удзячная. А в целом, как бы такая сфера. Это больше про каштоўнасці, калі важна дапамагаць людзям, мяняць сацыяльныя інстытуцыі, рабіць свет трошки лепш, вырашаць грамадскія праблемы, тады да, вам праваабарону. Калі не адчуваеце этого паклікання, то можа быць трэба пачакаць, да, пашукаць нейкія іншыя формы і варыянты. Чаму варта ісці, да? Может быть, я до этой часткі больш перейду. Праваабарончая дзейнасць, она вельмі універсальная, она вельмі пашырае поле магчымасці. У меня есть базовая медычная адукацыя, непасрэдна студэнты займаюць вельмі мала сваёй праваабарончай дзейнасці, да? Но зато я умею весці трэнінгі, кантактаваць з людзьмі, пісаць тэксты, рабіць аналітыкі, будаваць адвакацыйныя кампаніі, глядзець на праблемы шырэй. Это тое, што сапраўды пашырае вось гэта ўяўленне пра штосьці і дае новыя навыкі. Это вельмі клёвая каштоўнасная супольнасць, вельмі блізкая. Калі то, што я кажу, там людзям адгукаюцца і хочацца побольш такіх людзей побач, вось супер, это как раз тая сфера, дзе там прыходзіш на якую-нибудь канферэнцыю праваабарончую, ты сустракаеш супер шмат прыемных людзей, ты разумееш, што вы там каштоўнасна вельмі блізкіх падыходаў і адчуваеш вось гэтай часткай тых, хто можа разам штосьці рабіць, да, і адгукнуцца ў тым ліку на нейкія зовы, прапановы і да сумесных дзеянняў. Вельмі важна пры абарончай дзейнасці тое, што это частковая творчая праца, да? Мы сапраўды можам самарэалізоўвацца в розных формах, мы можам фокусавацца на розных тэмах, і мы в этом сэнсе там больш свабодны да, ў сваім творчым падыходзе, што гэта можа быць і як мы з гэтым працуем. Праваабарончая дзейнасць дае вялізны сацыяльны капітал. Мы сутыкаемся з такой колькасцю розных людзей з розных сфер, што потым гэта дае сапраўды вельмі добрую падтрымку, і вось пакуль было зняволенне, вельмі моцна адчула гэтую падтрымку з нечаканых абсолютна сфер, ад нечаканых людзей. Не сама, так мае родныя, мае калегі, калежанкі, і гэта вось якраз вынік, напэўна, гэтага вялізнага сацыяльнага капіталу. Гэта заўжды цікавы досвед. Это заўжды у меня есть куча гісторый, які я магу распавядаць сваім там знаёмым і дзяліцца нейкімі прикольнымі гісторыямі. Это тое, што да, ствараем прастору для гэтага. І, напэўна, это такая дзейнасць, якую ты не можаш пайсці, калі тебе сапраўды баліць, і калі ты сапраўды хочаш штосьці мяняць, і вот калі ёсць прям пакліканне адчуваецца, это та сфера, дзе можна самапраявіцца. Напэўна, базовы набор у меня будзе такі. Добра, дзякуй. А увогуле, як ты для сябе вырашаеш пытанне, ці карысна, ці мае сэнс тое, чым займаешся? Можа быць, ты не адкажаш, таму што не шмат часу прайшло. Як адрозніць тое, што робіцца па інерцыі, таму што так
прывыклі там, ну нават таму што і іншага ўжо за апошні час нічога не рабілі і не можа быць нехта і я у тым ліку там не умею гэтак далей, як адрозніць от тое што па інерцыі ад таго што сапраўды карысна, дзе ты шукаеш ось гэтыя, ну не ведаю там доказы веры. Ну, дзякую. Ну, два інструмента, напэўна. Ёсць інструмент просто рефлексійны, да? Калі ставіш звычку, што ты там штосьці робіш, нейкі там этап праходзіш, і ты как бы збіраешся, і там вот мы любім закрыццё якіх-небудзь праектаў, актыўнасці кампаній, сабрацца і меркаваць па схеме канструктыўнай адваротнай сувязі, дзе мы кажам, так, нам спадабалася вот это, вось гэта, а вось гэта і гэта можна наступны раз зрабіць лепш, да? І мы это спрыяе нейкай рэфлексіі рознабаковай, калі это камандны працэс, асабліва розныя людзі з розных пунктаў гледжання на это глядзяць, і сапраўды можна знайсці нейкі цікавы новы інструменты і падыходы. Плюс другая частка, напэўна, пра даследаванне. Это вельмі добра на старце разумець, што адбывалася сітуацыя, потым штосьці зрабілі, і мы глядзім, што адбывалася потым. В этом сэнсе это вельмі такое паказальна. Там, напрыклад, одна частка, зараз распавяду, при этом про барочной деятельности бывают часто нечаканные эффекты. Я как раз хочу одну историю про это, про рефлексию, что справдывать на нечаканные эффекты расповести. Это история про то, что, знову ж, там, я в свой час, когда выпускала волонтерские процессы, и я шмат гадоў займалася тэмай грамадскага кантролю, і тым ліку мы доўга хадзілі па судовых працэсах. І там часто, калі судзілі актывістаў, актывістак па крымінальных, па адміністратыўных справах, было базовый запыт некую собрать информацию, а что отбывается, за что, кого судить, кто судит, там, да, и зафиксовать эту информацию как минимум. И вот мы ходили по этих судах, и я вышила там великую колькость людей, волонтеров, где-то робить. И у нас плюс частка навышания была, это скарги. У нас был шаблон скарги на то, что, два шаблона, пытается. Был один на то, что не было информации про судовый процесс, там человека привезли судить, а на сцену не написали. И другое было про то, что нас не пустили на процесс. Там мы подходим, у нас там конвоируете, хтосьці каже, все, мы вас не пустим. І от мене періодично наші там волонтери-волонтерки писали скарги, коли такое відбувалося. Але гэта не было такой меты, каб там все поменять, да, система. Это было просто реакция, да, вось нас не пустили, мы написали, тому что можем. І потім, наприкінці 2013 года, раптом відбувається то, знову ж чого не чекали, то був нам такий подарунок перед Новим годом, 30 снежня, Пленум Верховного Суда приймає постанову номер 11 о гласності і публічності судових процесів, де регулює супер шмат питань. То, наприклад, указапис на опрос був дозволений тільки у громадянському процесі, а в остальних процесах був вовремя не регулюваний. Там ті вот заявления информации на стендах. Это все заявляется там. И там регулируется, что про все процессы повинна быть информация, всех треба пускать, все процессы можно указать, из колена не закрытые. Ну, прямо вот прямым текстом Верховный суд прописал все, что нам треба было, то, что бы мы хотели, але мы нават не осмелились это сформулировать у выгляде запиту и посылу, а оно здарилося. Але это паперка. Нам же было цікаво, що з цією паперкою буде відбуватися. Ми півгоди почекали, і через півгоди ми вибрали волонтерську команду і пішли по судах. Одразу по всіх мінських судах, по районах, і там наших назиральників була їм просто задача. Їм треба було прийти в суд, тикнути в любое судове посідження, рандомне, прийти на його і заповнити супермаленьку анкетку, серії там, вот это был такой процесс, я там пришел, потрапила, не потрапила, и вот другая частка в процессе треба было показально включить диктофон на запись и поглядеть, як реагует там суд на это все. Провокаторы. Да, потрапить и включить. Ну, переписать постанову пленума, он просто проверяет, как это працує, ничего такого провокаційного. И что отбывалось? И, конечно, в полові процесу суди неадекватно реагували і виганяли, і виконати забороняли, і часом інформація там не відповідала на стенді, как бы розное було. І ми це все фіксували. І ну, це було недовго, там, може, 3 тижні, чи там місяць ми робили цей моніторинг, і потім ми підвели виники, і порівняли суди поміж собою, де там полепше, де погорше. І потім прийшли просто з виниками до усіх старшинів цих судов і показали їм виники. Вони же вельми люблять вот этот ефект споборника. Ну так. Вони там горші, лепші, і мені було саме цікаво з частки тут порозмовляти. Я не до всіх ходила, але до частки ходила, і до гэтую там пригадую цікаво успоминаюсь на гэты план. Але історія про те, що вот ми їм принесли. Ну, і що відбулося? Реально, там, через півгоди я, ну, вот навіть в 22-м годі я приходжу на суд до своєї сябровки Марти Рабкової, включаю телефон, до меня подходит конвоир, запытывает, что у тебя там, я показываю, что это диктофон, и конвоир, не суд навод. Она говорит, окей, хорошо, и все, после ходите, я спокойно записываю присуд. Да, это про то, что вот это выник, это влик того, что отбылось. Да,
Верховный суд прибрал все свои там графікі публічныя, іх уже няма, там это штосьці, но это прынамсі яны могуць, мы ведаем, я думаю, што рано ці позна, хутчэй за ўсё бліжэйшы час і нават прадказваю, што это павернецца, але тое, што вот оно часам наш дзень здае нейкі эфект нечаканы, і потым нам важны гэты эфект замацаваць, да, тому што бывае тых сітуацый, да, бывае, калі ёсць правае, но добра, але яно не працуе, наша задача прымусіць працаваць, ёсць правае, но кепскае, но працуе цудоўна, нам не падабаецца само правае, мы спрабуем эту норму памяняць тады. Ну і трэці варыянт, калі ёсць нейкая сітуацыя, якая правам не рэгулюецца, а добра бы каб рэгулявалася, і мы тады спрабуем гэта права стварыць. Да, как бы вось розным падыходам. На кожнай сітуацыі можна глядзець па розныя стратэгіі выкарыстоўваць. Дзякую. У меня апошняе пытанне ў гэтым блоке. Яно такое больш на мары, больш на фантазіі. Калі б у цябе была такая чараўная палачка, што б ты першую чаргу зрабіла бы у той новай Беларусі, якая можна пачацца пасля нейкіх пераменаў. Можа быць, у пытанні самому ёсць памылка, што ніякай цудоўнай Беларусі будучыні і не будзе. Да, твое пытанне складанае, тому што, да, а што такое новая Беларусь? Какие крытэрыі? Ну, скажем так, сапраўдная чароўная палачка, якая можа нешта зрабіць у любой сітуацыі. Я жыву з падыходам да таго, што штосьці мы можам змяніць абсолютно ў любых умовах. Просто часам это проста. Ты там пішаш один зварот, она меняется, а часам это патрабуеш супервысілкаў, вываратаў і всего там умоўна. Просто і больш часу патрабую. Тому я ставлюсь так, а зусім немагчымых рэчаў, мне падаецца, няма. Я вельмі хачу змініць міжнароднае пакаранне Беларусі ў тым ліку. Я думаю, што это абсолютно магчыма, просто трэба нейкі час і намаганне там штосьці зрабіць, і нейкі час я веру, што для гэтага настае. Не хацела бы, каб пахутчэй, конечно, да? Але это пытанне да таго, што у нас уже есть чырвоныя палачкі, і моя чырвоная палачка была про то, каб мы адчулі сваю суб'ектнасць і сталі актыўна выкарыстоўваць і навучыліся, адчулі, што мы можам на штосьці ўплываць. І сталі праактыўней это рабіць. Вот я б сваю чырвоную палачку выкарыстала на гэта і не чакала моманта, калі ён стане новая Беларусь, зменіцца там прэзідэнт, чи штосьці. Не. Мне ўсё роўна, хто прымае рашэнне. Мне галоўнае, каб это рашэнне адпавядалі правам чалавека, умоўна, да? І мне хочацца вырашаць грамадскія праблемы пры любых людзях, любых прозвішчах, там, любых пасадах, і глядзець на гэта вось так і не чакаць. Просто это рознага ўзроўню праблемы, з якімі мы будзем працаваць. А так ты бясконцая праваабарончая дзейнасць на палепшэнне, таму што просто няма ніводнай дзяржавы ў свеце, якая бы не парушала правы чалавека. Дзякуй. У нас засталося, на жаль, толькі 8 хвілін, таму, можа быць, я папрашу крыху зрабіць маленькую такую прэзентацыю, трохі распавесці пра тыя ідэі, тыя падыходы, якія ты плануеш, якіх хацелася бы тебе казаць у межах турэмнай рэформы, калі ласка. Добра. Калі мы кажам пра турэмную рэформу, то гэта ідэя нават не з'явілася не зняволення. Я пачала цікавіцца гэтай тэмай яшчэ да затрымання. І ўжэ в СІЗА я напісала свой чарнавік ідэю па тэме турэмнай рэформы. Яго з першай версіі не выйшла, вызвалілася. Яго публічна цалкам не публікавалі, але это задачка для мяне зараз можа быць апублікаваць, гэты дакумент паказаць. І там ідэя была в тым, што не пісаць штосьці самой не рабіць, а зарганізаваць нейкі дзеянні, каб мы сумесна напісалі нейкую канцэпцыю, як гэта можа выглядаць. И в этом сенсе кое-что я, конечно, подоследовала зразумела глубиннее, але в целом этот текст дастаткова актуальны, да, то бок як я уяўляла гэта да гэтага, ён стаўся актуальны. І таму мои планы па турэмнай рэформе прыблізна такія на бліжэйшыя 2 гады. Я бы хацела падрыхтаваць такі гайдлайнс, вельмі падрабязны, зразумелы, напісаны простай мовай для момант, калі, напрыклад, беларускія ўлады прачнуліся такі, все, мы готовы рабіць турэмную рэформу, що пачаць? Яны чняюць, і там па пунктам, там, першае, змяніць крымінальны кодекс, напрыклад, там, такім да ключы, там, потым змяніць такія працэдуры працэсуальныя, змяніць судовыя працэдуры, і потым уже што адбываецца з чалавекам пасля таго, як вот это все адбылося, судзілі, как прымаюцца рашэнні, там, вот все вось гэтыя прыблізна пункты апісаць. І не пісаць это самой, а рабіць это праз некалькі такіх трэкаў 3. Это, па-першае, сацыялагічны, то бок я хачу, каб была магчымасць розных людзей выказвацца на гэты конт. Плюс ёсць ідэя сабраць глыбіннае інтэрв'ю, там штук 200-300, дзе людзей з розных кампетэнцый, з розных сфер апытаць, а што ім падаецца на розных стадыях важна, на што звярнуць увагу. А другі напрамак для даследчык, паглядзець, што піша ў навуковым асяродку, які досвед у іншых краінах, што з гэтага мы можам сабе взяць, такой вось паглядзець, каб не сваім прыдумаць штосьці новае, а можа быць штосьці ўжо ёсць добра прыдуманае, проста адаптаваць.
І трэці накіруnek такі дыскусійны, дзе мы просто можам падымаць нейкія тэмы, размаўляць увогуле, што такое злачынства, як мы павінны это вызначаць, дзе мяжа паміж правапарушэннем, да прыкладу, да, ці праблема, ці віна цалкам чалавека за тое, што штосьці здараецца, ці это все ж таки паказчык сацыяльнай несправядлівасці, тады і грамадства нясе частку суадказнасці за гэтыя дзеянні, і што адпаведна тады адбываецца з чалавекам за гэтыя дзеянні. Ну, карацей, вось кшталту з такіх пытанняў добра бы пра іх паразмаўляць публічна і мець нейкія дыскусіі. Гэта вось такі трэці напрамак. Ну і паралельна, конечно, я не вельмі хочу чакаць там нейкіх іншых перыядаў. Я бы хацела запусціць некалькі адвакацыйных кампаній па тых праблемах турэмных, якія ёсць зараз. І ёсць некалькі, якія мяне найбольш турбуюць, там, кшталту нормаў па ШИЗА, па штрафных изолятарах. Это проблема не колонии, а проблема, что так там прописано в криминальном законодательстве про внутреннего распорядка. Они просто их формально выконывают, а это просто законом замацаванае бесчалавечае абыходжанне. Вот я бы хотела что-то с этим паспрабаваць парабіць. Например, ці там проблема бетонных покрытий. В Раусе, где долго была, в суде Минским городским зрабілі суперремонт, а у них пакінули гэты старые советских часов бетонные лавочки, на якіх было холодно. Я просто улетку брала байку у суд цёплую, просто потому что немагчыма было ў абед сидеть на гэтым бетонным покрытии, да прыкладу. И я думаю, что это не так тяжко вырашыць и вот запустить кшталту из таких компаний. Тому прыблізна ідэя турэмнай рэформы такая, и я буду рада любому долучению в любой форме, да любых актыўнасцяў. Я зараз запустила волонтерскую анкету, это называется «Орден белого слона», и вельмі рада буду, калі людям дапамагаецца гэтая тэма, і яны хочуць разам са мной штосьці парабіць. Ну, дзякую вялізны. Я хочу сказаць, што мне таксама вельмі цікава. Мы ж ведаем, што калі мы спытаем юрыста, што такое злачынства, ён, конечно, адкажа тое, што запісана ў крымінальным кодексе. А наступнае пытанне, а чаму ўвогуле ці дзеяння трапляюць у крымінальны кодекс? І вось тут пачынаецца пытанне, да, чаму вось гэтае злачынства, а гэта не злачынства. Я нават чуў такое цікавае вызначэнне, што злачынствам з'яўляецца, ну, як увогуле апісваецца у такіх тэрмінах філасофскі злачин. Злачынства гэта калі чалавек атрымлівае нейкія выгады за кошт іншых людзей і ну, шляхам некарысным для грамадства. Ну, то маю на увазе, калі там чалавек ідзе і б'е по лицу камусьці, по твару камусьці, то ён атрымлівае выгаду ў выглядзе, напрыклад, свайго бахвальства, нейкай такой моцы за кошт іншага чалавека. Грамадства гэта не павінна дапускаць, таму гэта яна уключае ў крымінальны кодекс, што такую выгаду ты не можаш там атрымаць за кошт іншого. Ну, ось такая ось злачынства. Ну і, конечно, ну, я уже буду скончваць. Я яшчэ дадам, конечно, ну, ось мне вельмі карысна было пачуць цябе, таму што, ну, мне ты ось так просто кажаш там змяніць бетонныя гэтыя лаўкі, калі мне, вось менавіта мне падаецца, што гэтая частка нясучай сцяны аб тым, што калі парушыў, павінен страдаць там, так? І я, напрыклад, гэтую логіку часткова бачу, ну, дзе бы ніхто не мог пабачыць, там, напрыклад, у вызначэннях, у рашэннях гэта не было, у вызначэннях Канстытуцыйнага суду. Там увогуле такая ёсць логіка цікавая, што яны не вельмі гатовы абмяркоўваць нейкія правы тых, хто парушыў. І яны ўвогуле цягнуць гэтую логіку, што калі парушыў, будь гатовы цярпець. Будь гатовы там страдаць і, ну, не жужжаць, калі там нешта табе падаецца як парушэнне правоў. Ну, да, в крымінальным выканаўчым кодексе прямо прописано, што пакаранне не павінна прыносіць фізічных і 5 лет. Я разумею. Ёсць нам на што спаслацца. Слухай, я гэта разумею. І добра, што ёсць такія людзі, якія з такім аптымізмам глядзяць на гэтае пытанне, як ты, таму што, ну, мне не хапае гэтага аптымізма. Мне здаецца, што гэта нясучая сцяна, якая будзе парушана толькі са зменай увогуле адносінаў дзяржавы і грамадства. Вось, гэта маё стаўленне, я нікога не хачу там цябе не пераканаць, таму што чым больш людзей, якія так лічуць, тым менш магчымасцяў зараз нешта мяняць. А чым больш тых людзей, якія думаюць як ты, то тым больш магчымасцяў зараз ужо ж нешта рабіць, і нават ужо на ўзроўні рыторыкі ў людзей, каб з'яўляліся гэтыя разуменне і гэтая суб'ектнасць. Таму вялікі табе дзякуй.
Я зараз скончваю трансляцыю. Калі ласка, подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на наши, глядзіце наши відэо, дзяліцеся. Мы не экстрэмісты, мы абавязкова скажем, калі будзем экстрэмістамі. Мне падаецца, што мы нічога экстрэмісткага і не абмяркоўваем у нас на канале. Таму, калі ласка, калі вы для вас это бяспечна, стаўце, расказвайце сябрам і